Другий круг Білорусбанк вищої ліги розпочинається при височезній щільності турнірної таблиці. Особливо приємно те, що у топовій групі розниця між амаль десятком колективу складає усього 7 балів. Або ФФТБ закликає спільної уваги назирати за черговим гульньовим уікендом, щоб не пропустити найбільш цікаві зустрічі. І в якості допомоги пропонує традиційний відеоанонс. Перший круг рыцар распачаў сенсацыйнай вікторыі над віце-чэмпіёнам. Тады ж упершыню пра сябе заявіў Джасурбек Ехшыбою, які зараз аднаасобна ўзначальвае спрэчку бамбардзіру. 9 галоў ды агулам 12 выніковых балаў на рахунку робяць узбека выбітным дзеячам нашага першынства, да якога прыкаваная велізарная трансферная ўвага. У тым ліку з боку Батэ. Аднак адсачыць на практыцы дзеянні форварда супраць жоўта-сініх барысаўчане народнай арэне не здолеюць. Ехшыбою прапусціць гульню за перабор жоўтых картак. Аднак не толькі наступам рушыць да поспеху рцар. Апошнія 180 хвілін каманда не прапускала, у тым ліку ад адноўленага мінскага «Дынама». Ды і паразы ад «Белшыны» з «Шахцёрам» былі мінімальныя. Карацей, улетку падначаленыя Владзіміра Бяляўскага сталі дзейнічаць куды больш прагматычна. Барысаву наадварот гэтага не хапае. Тыдзень таму авантурная схема з трыма цэнтральнымі абаронцамі прывяла да таго, што Батэ двойчы прапусціў ад мінскага «Дынама» і ўпершыню ў сезоне саступіў дома. Вяртанне Насцічы Даняхайчыка крыху вінна выправіць сітуацыю. Аднак на пачатку першага круга жоўта-блакітным не хапіла хуткасці ды сінхроннасці ў дзеях, каб разбіваць мінскі прэсінг. Ці здолеюць футбалісты, што адбылі дыскваліфікацыю, падцягнуць Батэ ў праблемным кампаненце, пытанне сур'ёзнае ды спрэчнае. Каманда Ігара Кавалевіча запісала на рахунак клубны рэкорд – 6 перамог запар. Да і самому настаўніку дазволіла адсеткаваць новае дасягненне. Раней спецыяліст больш за 4 вікторыі серыю не меў. Цікава, што гарадзенцы на пачатку спурта шмат адзначаліся. Апошнія ж 270 хвілін звялі да таго, што гуляюць на нуль. А ў працэсе гол другі абавязкова знаходзяць. Тым больш, што разышліся Забелін з Васільевым. Першы ўзяўся адзначацца, хоць раней страляў гады ў рады, другі асістуе амаль так жа эфектыўна, як Насціч за Анцічам. Драпежнікі суперніка не пужаюцца. Мабыць, таму, што тры матчы запар трымалі Нёман на кароткім ланцугу. Ды і ў першынстве крыху налазілі справы. Зараз ваўкі знаходзяцца на матчы з 4 сустрэч без параз. Пакуль яшчэ ў распараджэнні Віталя Жукоўскага Мамоян Сане. А гэта значыць, ёсць наканечнік атак і дапамога па вызваленні прастору Дмітру Камароўскаму. З'язка працуе ладна. 4 сустрэчы запар і Іслач адзначаецца. Нагадаем, што ў першым коле Нёман больш за тайм гуляў меншасці за выдаленне Марушыча. Аднак прапусціў адзіны і пераможны для суперніка гол толькі ў самым эндшпілі сустрэчы. Верагодна, пры роўных складах змаганне атрымаецца куды больш бескампрамісным. Падначаленыя Юрыя Пунтуса першымі ў чэмпіянаце засмуцілі гарнякоў. Толькі-толькі далучаны да каманды Габрыэл Рама з шыкоўным стрэлам салютаваў трансферу і дзякаваў настаўніку за давер. Сёння бразілец ператварыўся ў сапраўдную зорку спаборніцтва, які мае 6 плюс 5 на рахунку, і ў адны ногі здольны здабыць вікторыю для аўтазаводцу. Так было, напрыклад, не толькі на пачатку сезона, але і на мінулым тыдні, калі Рамас перарваў ланцуг з трох беспаспяховых сустрэч Тарпеда Запад. У складзе гарнякоў пакуль бразільцаў няма, і абяцаны Мамоян Сане ў Салігорскі яшчэ не перабраўся. Таму пасля трох нічыйх запар Шахцёр будзе дамагацца перамогі ўласнымі сіламі. Спадзяванні такога кшталту звычайна звязваюцца з Віталём Лісаковічам. Аднак у складзе чорна-жоўтых хапае спецыялістаў па жодзіне. Юры Кендуш і Дарка Бодул за 4 сустрэчы ў 2018 і 2019 годах аформілі па дублю. А Сергій Баланович ведае, як генераваць выніковыя перадачы. Пры гэтым Шахцёр не прапускаў увогуле. Жодзінцам варта пільнаваць і актыўнасць Мікулы Анцічы. На рахунку абаронцы 7 выніковых перадач, што з'яўляецца лепшым паказчыкам сярод абаронцаў клуба за ўсю гісторыю існавання гарнякоў. Адначасова Салігорск валодае яшчэ і самым надзейным разбурэннем першынства. За ўвесь першы круг каманда прапусціла толькі 7 мячоў. У пасіве Тарпеда роўна ўдвая болей.